Першая кніга цароў, раздзел 17. І філістынцы сабралі войскі свае на вайну і размясціліся ў Соха, што ў Юдэі, ды расклалі лагер між Соха і Азекаю у Афез-даміме. Тым часам Саул і ваяры ізраільскія сабраліся і прыйшлі ў даліну тэрыбенітаў і выстраіліся на бой супраць філістынцаў. Філістынцы стаялі на схіле гары з аднаго боку, а ізраільцы на схіле гары з другога боку, і раздзяляла іх даліна. З лагера філістынцаў выйшаў асілак на імя Галіят з Гета, вышынёю ў 6 локцяў і 1 пядь. І на галаве ён меў медны шлем, і адзеты быў у лускаваты медны панцыр, а вага панцыра яго 5000 сікляў медзі. І на нагах меў ён медныя накаленнікі і медную дзіду за плячамі сваімі. А дрэўка дзіды яго было як навой ткацкі, а вастрыё дзіды яго важыла 600 сікляў жалеза. І перад ім ішоў яго збраяносец. І стаў ён насупраць войска Ізраіля і крычаў, і казаў ім: «Чаго вы прыйшлі, падрыхтаваўшыся да бою? Ці ж я не філістынец? А вы ці не паслугачы Саула? Выберыце з вас некага, і хай ён уступіць у бой са мной. Калі зможа ён ваяваць са мной і заб'е мяне, мы будзем нявольнікамі вашымі. А калі я перамагу і заб'ю яго, вы будзеце нявольнікамі і будзеце нам служыць». І паўтараў філістынец: «Я зневажаю сёння дружыны ізраільцаў, дайце мне чалавека, і хай ён уступіць у бой са мною». Чуючы ж такія словы філістынца, Саул і ўсе ізраільцы аслупянелі і моцна напалохаліся. А Давід быў сынам Эфратца, аб якім гаварылася раней, з Бэтлехэма юдэйскага, імя якога было Ясэй. Ён меў 8 сыноў і ў часы Саула быў ужо чалавекам старым і умудроным гадамі сярод людзей. А 3 старэйшыя яго сыны пайшлі з Саулам ваяваць. І імёны 3 сыноў яго, што пайшлі ваяваць, былі: найстарэйшы Эліяб, а другі Абінадаб і трэці Сама. Давід жа быў найменшым. Дык калі 3 старэйшыя пашлі за Саулам, Давід прыходзіў да Саула і адыходзіў, каб пасвіць статак бацькі свайго ў Бэтлехэме. Філістынец жа выходзіў раніцай і вечарам і выступаў гэтак 40 дзён. Ясэй жа сказаў сыну свайму Давіду: «Вазьмі для братоў сваіх эфу пражаных зярнят і 10 гэтых хлябоў і занясі хутка братам сваім у лагер. Занесі таксама гэтых 10 кавалкаў сыру для тысячніка і наведай братоў сваіх, ці добра ім там, і даведайся пра патрэбы іх». А Саул і яны, і ўсе сыны Ізраіля змагаліся супраць філістынцаў у даліне тэрыбенітаў. Такім чынам устаў Давід рана, і статак даручыў вартаўніку, і нагружаны пайшоў, як загадаў яму Ясэй. І прыйшоў ён да ўмацавання, калі войска выходзіла на бой з баявым крыкам. І выстраіліся ізраільцы і філістынцы адны супраць другіх. А Давід, пакінуўшы ношу, якую прынёс у руках варты ў абозе, пабег да месца бою і запытаўся, ці ўсё добра ў братоў яго. І ў час размовы з імі выйшаў з лагера той асілак на імя Галіят, філістынец з Гета. І пачуў Давід, калі ён гаварыў тыя самыя словы. А ўсе ваяры ізраільскія, убачыўшы гэтага чалавека, уцякалі з вачэй яго з вельмі вялікім страхам. І сказаў адзін з ізраільцаў: «Ці бачыце вы чалавека гэтага, які выходзіць? Ён выходзіць, каб зневажаць Ізраіль. Дык чалавека, які б забіў яго, цар узнагародзіў бы вялікімі багаццямі, і дачку сваю даў бы яму за жонку. І дом бацькі яго вызваліў бы ад падатку ў Ізраілі». І спытаўся Давід у людзей, што стаялі з ім, кажучы: «Што дадуць чалавеку, які заб'е гэтага філістынца і здыме ганьбу з Ізраіля? Бо хто ён, гэты неабрэзаны філістынец, што так зняважыў войска Бога жывога?» А людзі паўтарылі тыя самыя словы, кажучы: «Гэта і гэта дадуць таму чалавеку, які заб'е яго». Калі пачуў Эліяб, старэйшы брат яго, як ён гаварыў аб гэтым з іншымі, загневаўся на Давіда і сказаў: «Чаго ты прыйшоў?
І каму пакінуў тых нешматлікіх авечак у пустыні? Я ведаю пыху тваю і ліхоту з сэрца твайго, бо прыйшоў ты, каб паглядзець на вайну. І Давід сказаў яму: «Што я зрабіў? Ці ж не можна пра гэта гаварыць?» І адышоў трохі ад яго да іншага і зноў спытаў тое самае. І людзі адказалі яму, як раней. Пачулі ж тыя словы, што гаварыў Давід, і пераказалі Саўлу. Калі Давіда прывялі да яго, ён сказаў яму: «Хай ніхто не падае духам дзеля яго. Я, паслугач твой, пайду і буду ваяваць супраць гэтага філістынца». І сказаў Саул Давіду: «Не можаш ты ісці супраць гэтага філістынца і ваяваць супраць яго, бо ты юнак, а ён ваяр з маладосці сваёй». І сказаў Давід Саулу: «Паслугач твой пасвіў статак бацькі свайго, і прыходзіў леў ці мядзведзь і хапаў барана са статка. І я даганяў іх, і ўдараў, і вырываў з пашчаў іх. І яны выходзілі на мяне, і я хапаў іх за загрывак і ўдараў і забіваў іх. Бо і льва, і мядзведзя забіваў паслугач твой. Дык і гэты неабрэзаны філістынец як адзін з іх, бо ён асмеліўся ганьбіць войска Бога жывога». І сказаў Давід: «Господ, які выратаваў мяне з кіпцюроў і льва і з кіпцюроў мядзведзя, сам ухавае мяне і ад рук філістынца гэтага». Дык сказаў Саул Давіду: «Ідзі, і хай Господ будзе з табою». І апрануў Саул Давіда ў адзенне сваё, і даў медны шлем яму на галаву, і апрануў яго ў панцыр. І, падпяразаўшыся мечам яго паверх адзення, Давід пачаў спрабаваць, ці можа ён хадзіць узброены, бо не быў яшчэ спрактыкаваны. І сказаў Давід Саулу: «Не магу я так хадзіць, бо звычкі не маю». І скінуў Давід усё з сябе. І ўзяў ён у руку сваю палку сваю, і выбраў сабе 5 гладкіх камянёў з ручая, і уклаў іх у торбу пастухоўскую, якую выкарыстоўваў замест мяшочкаў для камянёў, і ўзяў прашчу ў руку і накіраваўся да філістынца. А філістынец, ідучы, ішоў і набліжаўся да Давіда, і збраяносец яго перад ім. І калі глянуў філістынец і ўбачыў Давіда, ён пагардзіў ім, бо быў ён яшчэ хлопец, руды і прыгожы абліччам. І сказаў філістынец Давіду: «Ці ж я сабака, што ты ідзеш да мяне з кіем?» І пракляў філістынец Давіда сваімі багамі. І сказаў ён Давіду: «Хадзі да мяне, а я аддам цела твоё птушкам паднебным і звярам зямным». А Давід сказаў філістынцу: «Ты ідзеш на мяне з мечам і дзідай, і шчытом, а я іду на цябе ў імя Господа магуццяў, Бога войскаў Ізраіля, якога ты зневажаў. Сёння аддасць цябе Господ у рукі мае, і я заб'ю цябе, і адсяку табе галаву. І аддам труп твой і трупы лагера філістынцаў сёння птушкам паднебным і звярам зямным, каб ведала ўся зямля, што ёсць Бог у Ізраіля. І каб ведала ўся гэтая грамада, што Господ не мечам і дзідай ратуе, бо гэта вайна Господа, і ён выдасць вас у рукі нашы». І калі філістынец устаў і пайшоў і наблізіўся да Давіда, Давід паспяшаўся і пабег на бой супраць філістынца. І ўсунуў ён руку сваю ў торбу і выняў адзін камень і пусціў яго прашчай, і ударыў ім філістынца ў лоб, і засеў той камень у лбе яго, і ён упаў тварам на зямлю. І перамог Давід філістынца прашчай і каменем, і паколькі меча не было ў руцэ Давіда, падбег ён і стаў каля філістынца. І ўзяў меч яго, і выцягнуў яго з ножан яго, і забіў яго, і адсек галаву яго. А філістынцы, бачачы, што найдужэйшы з іх мёртвы, кінуліся ўцякаць. І ваяры Ізраіля і Юды падняліся і закрычалі, і кінуліся ў пагоню за філістынцамі, і гналі іх аж да Гета і да брамы Акарона. І параненыя філістынцы ляжалі па дарозе ад Саарыма аж да Гета і да Акарона. І вяртаючыся пасля пагоні за філістынцамі, сыны Ізраіля абрабавалі лагер іх. А Давід, узяўшы галаву філістынца, занёс яе ў Єрусалім,
а зброю яго склаў у сваёй палацы. У той жа час, калі Саул убачыў Давіда, які выходзіць супраць філістынца, спытаў Абнера, кіраўніка войска: «Абнер, з якога роду паходзіць гэты юнак?» І сказаў Абнер: «Жыве душа твая, валадару, не ведаю». І сказаў цар: «Запытайся, чый ён сын, юнак гэты». І калі па забойстве філістынца Давід вярнуўся, несучы галаву філістынца ў руцэ, узяў яго Абнер і прывёў да Саула. І спытаўся ў яго Саул: «З якога ты роду, юнача?» І Давід адказаў: «Я сын паслугача твайго Ясея з Бэтлехэма».